6 чэрвеня, чацвер, Белсат Зум у эфіры. Віталь Бабін разам з вами. Вітаю, 20 хвілінаў навінаў і аналітыкі вашай увазе. І сёння ў нас. Путін намякнуў, што адправіць у Беларусь зброю, каб наносіць удары па краінах НАТО. Ці чакаць паўнавартаснай вайны на тэрыторыі нашай краіны? З адкрытай упакоўкай або транзітам Літва змякчыла абмежаванні на ўвоз тавараў з Беларусі. Пра што дамовіліся Джо Байден, Эммануэль Макрон і Владзімір Зеленскі? Падрабязнасці перамоў падчас урачыстасцяў, прымеркаваных да 80-й гадавіны высадкі хаўруснікаў у Нармандыі. Расія можа перадаць зброю ў рэгіёны, каб, цытата, наносіць удары па адчувальных аб'ектах іншых краінаў. Пра гэта казаў Владзімір Путін падчас сустрэчы з замежнымі журналістамі падчас пецярбургскага эканамічнага форуму. Путін падкрэсліў, што удары па расійскіх аб'ектах з удзелам заходніх дзяржаваў азначаюць іх наўпроставую вайну супраць Расіі. Імаверна, гаворка ідзе пра нядаўні афіцыйны дазвол Украіне біць заходнюю зброю па вайсковых аб'ектах на тэрыторыі Расіі. Таму, на думку Пуціна, Расія можа перадаваць падобную зброю ўкраіны, адкуль было б зручна біць па захадзе. Канкрэтных краінаў Пуцін не назваў, але, імаверна, мелася на ўвазе Беларусь. Расія лічыць нашу дзяржаву блізкую саюзніцаю, якая да таго ж мяжуе з краінамі НАТО. З намі на сувязі аўтар міжнароднай праграмы «Прасвет на Белсаце» Сергей Пеляса. Сергей, вітаю. Вітанне, Віталь, дзякую за запрашэнне. Ну, уласна, калі Путін кажа пра рэгіёны, у якія збіраецца завесці нейкую зброю, ці тут сапраўды маецца на ўвазе Беларусь? Можа мецца на ўвазе Беларусь. Заява Пуціна не была агучана наўпрост, але мы можам і мы павінны ўспрымаць гэта як пагрозу для Беларусі. Чаму так? Гэта рэакцыя Владзіміра Пуціна на дазвол ЗША і іншых саюзнікаў выкарыстоўваць заходнюю зброю па цэлях на тэрыторыі Расіі. Расейцы з гэтым нічога не могуць зрабіць. Гэта фактычна такі новы этап у вайне. Так? Это не перелом, канешне, у украінцаў недастаткова сілаў, але такога расейцы не чакалі. У іх быў разлік на тое, што вся кампанія запужвання захаду, шантажу, у тым ліку ядровага, она спрацуе, і захад на гэта не вырашыцца. Але захад вырашыўся, і украінцы могуць біць па тэрыторыі Расіі пакуль што зброяй малой і сярэдняй дальнасці, назовем гэта так умоўна. Так? Напрыклад, ракетамі Атакамс не могуць біць па тэрыторыі міжнародна прызнанай Расіі. Гаворка не ідзе пра Крым ці Донбас. Так? І гэта такі заява Пуціна пра магчымасць перакідвання нейкай там зброі кудысьці там. Так, я перекину нейкую зброю невядома куды. Да, мы можам успрыняць ее на конт Беларусі, тому што а куды он можа яшчэ перекінуць гэтую зброю? Хусітам, можа хусітам. Ірану, можа Ірану, так, каб ударыць па цэлям в Іраку ці дзе-нибудь в Кувейце. Але гэта ўжо пашырэнне міжнароднага канфлікту, эскалацыя. Думаю, што на гэта не пойдзе. Зрэшты, нават калі на тэрыторыі Беларусі штосьці са зброі расійскай будзе пастаўлена, то што гэта можа быць? У Беларусі ўжо ёсць ракеты «Іскандер», ёсць «Паланез». Што такога Пуцін можа паставіць у Беларусь, каб хтосьці на захадзе спужаўся і забараніў Украіне выкарыстоўваць зброю амерыканскай ці заходняй вытворчасці па тэрыторыі Расіі? Я сабе гэтага не уяўляю. Пакуль што мне здаецца, што гэта такая пуставатая заява, каб напужаць. Невыпадкова яна была зроблена в рамках размовы заходнімі медыямі. То есть он не на ўнутраныя патрэбы гэта агучыў, а абавязкова хацеў, каб гэта дайшло там на захадзе. Вось гэты месседж, што вы па мне, вы са мной вось так, а я вам адкажу асіметрычненька. Дзе пабачыце, дзе? Гэта будзе сюрпрыз. Адначасова з тым, сакратар Рады бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч у Казахстане правёў перамовы з былым міністрам абароны Расіі Сергеем Шайгу. Яны абмяркоўвалі дамову аб гарантыях бяспекі расійска-беларускую. Што гэта дамова ўключае ў сябе і пра што магла весціся гаворка, на твой погляд? Я магу сказаць, пра што яны хутчэй за ўсё размаўлялі, але што будзе в дамове, мы не ведаем. Яе тэкст сакрэтны. Прынамсі, доступу да гэтага тэкста няма. Я яго не бачу, ці яго публікавалі. Аднак можна зразумець, што тут маецца на ўвазе. Зверні ўвагу, што такіх дамоваў няма гаворкі пра то, каб Расія мела такую дамову, напрыклад, з Арменіяй. А вось Арменія — гэта дзяржава АДКБ, которая реально патрабуе парасону бяспекі ад Расіі. Чаму Расія не абараняе Арменію ад Азербайджана, які не з'яўляецца сябрам АДКБ? Наадварот, Азербайджан — гэта вялікі друг і прыяцель пуцінскай Расіі.
Тому што гэта не ў інтарэсе. Аднак у інтарэсе з'яўляецца падтрымаць свайго рэальнага саюзніка, а хутчэй васала Александра Лукашенко. Прычыны як бы патрэбы гэтай дамове такія. Яны як бы двухбаковыя. З аднаго боку, Расіі трэба працягваць замацоўваць свой кантроль і сваю прысутнасць на тэрыторыі Беларусі. Так? Гэтая будучая дамова, яна можа даць больш магчымасцяў расейцам на, скажем так, вайсковую дзейнасць на тэрыторыі Беларусі. Для Лукашэнкі ж гэта таксама карысць, таму што Лукашенко ўвесь час, асабліва апошнія месяцы, адчувае сябе ў небяспецы. Лукашенко баіцца апошнія месяцы удараў з тэрыторыі ўкраіны. Спачатку была серыя атак украінскіх па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах. Беларусь павысіла пастаўкі прадуктаў нафтавай галіны ў Расію. І Лукашенко пачаў пабойвацца, што і па мазырскім НПЗ могуць жахнуць. А адлегласць ад мяжы ўсяго 35 кіламетраў. То бок атакамс не патрэбны. Дастаткова будзе нават артылерыі звычайнай, ці хаймарса, так, які збіць няма чым. Тор ці С-300 беларускія не саб'юць гэтыя ракеты, альбо гэта малаверагодна, скажем так. І гэта сітуацыя, яна ніякім чынам не палепшылася. Лукашенко працягвае пабойвацца гэтага. А чаму ён працягвае пабойвацца? Таму што ён разумее, што ён рукамі і нагамі улазіць у вайну. Паступова, канешне, так? Ён упіраецца з аднаго боку, з другога боку туды ўлазіць, так? І ягоныя заявы, зробленыя ў Манголіі, і ягоны візіт у Іркуцк на гэты авіязавод, гэта ўсё звязана з вайной, так? Такім ці іншым чынам. Ён, разумеючы гэта, разумее, што яму можа прылецець. І Лукашенко не схаваецца. У Драздах ён не схаваецца, у Магілёве не схаваецца, таму што паўсюль можна дастаць. Пуцін можа схавацца ў бункер, так? А Лукашенко не зможа схавацца, калі што. Таму ён як бы падстрахоўваецца на выпадак чаго? На выпадак таго, што канфлікт пашырыцца па-за межы Украіны і Расіі, выйдзе на тэрыторыю Беларусі, а магчыма нават пашырыцца на канфлікт Расіі супраць НАТО. І вот ад гэтага хоча Лукашенко мець сертыфікат бяспекі, скажем так, да, ад Расіі. Маўляў, калі што, вось рыторыку мы памятаем Лукашенкі, што там гаворка ішла пра тое, што у выпадку вайны Расія будзе абараняць Беларусь як сваю тэрыторыю. І вось гэта трэба замацаваць. То есть гэта трэба замацаваць яшчэ раз. То есть ён павінен мець нейкія жалезныя гарантыі, што калі што, то яго расейцы абароняць. Таму што ён разумее, што беларускае войска, супрацьпаветраная абарона, авіяцыя, яны не здолеюць абараніць не толькі ад НАТО, але і ад удару Украіны. Канешне, удару Украіны ў адказ. У адказ на агрэсіўныя дзеянні з боку рэжыму Беларусі, якіх цяпер няма, але хто ведае, што будзе ў будучыні. Чаму ён упэўнены в тым, ці, скажу так, не упэўнены, што беларускае войска яго абароніць? Мы бачылі гэта на запісе сцэны ягонага візіту на камандны пункт некалькі тыдняў таму. Камандны пункт вайсково-паветраных сілаў і супрацьпаветранай абароны. І Лукашенко некалькі раз сказаў, што от калі вы мяне не падбанваеце, калі ўсё чесна, тады окей. Проверка прайшла удала. Ему сказали, что все удало пройшло, все цели збілі, але Лукашенко не поверыў. Праз некалькі дзён звольніў камандуючага вайсково-паветраных сілаў, а таксама начальника генерального штаба генерала Гулевича. Я бы звязываў вось гэтае звальненне з тым, што Лукашенко пабойваецца, што калі што, ані НПЗ ў Мазыры, ані іншыя цэлі, у тым ліку яго самога, не абароняць, так? Ему патрэбныя гарантыі з боку Расіі. Ды нават мы бачым, што адбываецца з Расіяй, куды далетаюць украінскія дроны. І Расія Лукашенко не абароніць, калі дайдзе, не дай бог, да вайны з удзелам беларускіх войскаў. Але ну вось яму будзе псіхалагічна спакайней, ён будзе спаць крыху больш спакойна, чым спіць цяпер. Ці пагодзіцца, на твой погляд, Лукашенко на размяшчэнне расійскай вайсковай часткі, якая, імаверна, паводле інфармацыі Байпол, будзе ахоўваць ядравую зброю Беларусі? Так, гэта вельмі цікавы момант, таму што, на мою думку, я ў гэтым перакананы, на дадзены момант мы не маем ніякіх доказаў таго, што ядравая зброя ў Беларусі прысутнічае. Рыторыкі было шмат. Некаторыя ускосныя доказы былі, маецца на ўвазе здымкі з падарожнікавай сістэмы Максар, дзе мы бачылі узімку, ну я не маю на ўвазе гэтай зімой, але здымкі былі зробленыя зімой, так? Мы бачылі, што на складзе артылерыйскім пад Асіповічам, беларускім складзе, там
одна частка гэтага склада, яна перабудаваная, мадэрнізаваная, і там ёсць сістэмы аховы, якія спецыялісты звязваюць з магчымым размяшчэннем ядровай зброі. Аднак тое не азначае, што яна там ёсць. Таму што найчасцей разам з расійскай ядровай зброяй, ну, павінна быць прысутнасць расійскіх спецыялістаў. То есть расійскае войска павінна прыходзіць разам з ядровай зброяй. Шмат казалася пра падрыхтоўку беларускіх спецыялістаў, але хутчэй гаворка ідзе пра тое, каб запускаць гэтую зброю і переносіць. Ну, то бок, калі ўжо Іскандер, грубо кажучы, заладавалі, зарядзілі боегалоўку, то беларусы выстрелілі, тэарэтычна. Калі на самалёт прычепіць ядровую бомбу тактычную на беларускі Су-25, то беларускі пілоты і выстрелілі, так, са згоды расейцаў. Аднак да сервіса, да абслугі, для захоўвання, аховы гэтай зброі патрэбны расійскія спецыялісты. І той факт, што іх дагэтуль няма, а іх хутчэй за ўсё няма, мы не бачым іх слядоў прысутнасці, ён і гаворыць пра тое, што і зброі хутчэй за ўсё няма. І заявы, звязаныя з тым, што магчыма такая частка будзе, так, яны могуць азначаць, што Лукашенко і Путін толькі як бы падыходзяць да таго, каб гэтую зброю размясціць, а раней гэта былі заявы і блеф. А вось цяпер магчыма, зноў жа, гэта не 100%, гэтую зброю могуць Беларусі размясціць. І з гэтым жа, натуральна, могуць быць звязаныя гэтая заява Пуціна, пра якую мы раней размаўлялі на эканамічным форуме ў Петербургу, дзе ён таямніча згадаў пра нейкія дзяржавы, невядома якія. А мы, канешне, прымаем гэта на адрес наш, на адрес Беларусі. Сергей, дзякуй вялікі за гэтую размову. Калі ласка, дзякуй за запрашэнне. Сергей Пелеса, аўтар і вядоўца міжнароднай праграмы «Прасвет» на Белсаце, быў нашым госцем. Літва змякчыла абмежаванні на увоз харчоў з Беларусі і Расіі. Забарона не будзе распаўсюджвацца на тавары, якія перавозяць транзітам і на прызначаныя для асабістага спажывання падчас паездкі. Абавязковая ўмова упакоўка павінна быць ускрытая. Для мясных і малочных прадуктаў дзеюць выключэнні, вызначаныя Дзяржаўнай харчова-ветэрынарнай службай Літвы. Улады краіны з 3 чэрвеня забаранілі ўвозіць з Беларусі і Расіі 2800 найменняў тавараў, у асноўным прадуктаў харчавання. Мытня не дапускала іх увозу нават фізічнымі асобамі. Офіс Святланы Ціхановскай звязаўся з уладамі Літвы. Абраная прэзідэнтка Беларусі выказала надзею на тое, што абмежаванні для фізічных асобаў зробяць не такімі жорсткімі. Эту тему абмяркуем са старэйшым дарадцам Святланы Ціхановскай Франакам Вячоркам. Франак, вітаю. Добрый день. На твой погляд, што адбылося 3 чэрвеня? Чаму забаранілі увозіць у Літву з Беларусі амаль усе тавары? Агулам забарона на увоз харчовай прадукцыі з Беларусі і Расіі абмяркоўвалася ў еўрапейскім звязе на працягу некалькіх месяцаў. У тым ліку пад уплывам Украіны і польска-украінскага канфлікту харчовага. Пачалі абмяркоўваць, колькі насамрэч складае тавараабарот у гэтай сферы, ну і пабачылі, што дагэтуль працягваецца гандаль. І некаторыя краіны яны спынілі гэтыя кантракты, а некаторыя краіны ўвялі абмежаванні, як Літва, напрыклад. І калі ў Літве гэта абмяркоўвалася, з майго адчування абмяркоўвалася забарона на ўвоз менавіта ў гандлёвых мэтах. Але паколькі закон быў прапісаны агулам, што забарона на ўвоз харчовай прадукцыі і прадукцыі сельскай гаспадаркі, то гэта стала тычыцца ў тым ліку і фізічных асобаў. Анонс гэтага закона быў за некалькі тыдняў. 3 чэрвеня усе пабачылі, як гэта імплементуецца. Я думаю, што нават тыя, хто працавалі над законам, яны не чакалі такой рэакцыі. Тут мытнікі дзейнічалі, напэўна, па інструкцыі, як было напісана ў законе, так і пачалі дзейнічаць. Ну і пачалі збіраць усе тавары прадуктовыя, якія былі ў беларусаў, якія перасякаюць мяжу. Мы гэтую сітуацыю заўважылі, адразу звязаліся з прадстаўнікамі літоўскіх уладаў, пачалі абмяркоўваць якое вырашэнне, ну і яны праявілі канструктыўную рэакцыю. Яны адразу распрацавалі інструкцыі, каб не тычыліся гэтыя забароны менавіта там прадуктаў, якія людзі прывозяць да ўласных патрэбаў. Магчыма, гэта не ідэальна, гэта не тое, што мы б хацелі. Мы б хацелі менавіта поўнага выключэння фізічных асобаў з гэтага спісу абмежаванняў. Ну, але пакуль што яны змякчылі проста інструкцыі, і мы спадзяёмся, што у бліжэйшыя дні ўжо такіх сітуацый не будзе, забіраць у людзей дзіцячае харчаванне, ваду, напоі, памежнікі, мытнікі не стануць.
Па вашым назіранням, па вашым падлікам, колькі людзей магло сутыкнуцца з гэтай праблемай пры перасячэнні беларуска-літоўскай мяжы? Ну, я думаю, што некалькі тысячаў чалавек цягам тых некалькіх сутак, пакуль дзейнічалі жорсткія інструкцыі для мытнікаў, яны маглі з гэтым сутыкнуцца. Не ўсе, безумоўна, праводзяць з сабой прадукцыю. Некаторыя мытнікі, па нашай інфармацыі, яны былі там больш акуратныя і дазвалялі, некаторыя змены яны былі паводзіліся больш жорстка, але зараз, наколькі нам вядома, нас паінфармавалі, ўжо новыя інструкцыі былі даведзеныя да ўсіх зменаў, да ўсіх прадстаўнікоў мытні. І тут лепш пытацца мытную службу Літвы, як будзе імплементавацца вось новыя правілы. Але я думаю, што стаўленне павінна ўжо было змяніцца, і, здаецца, апошнія суткі там новай інфармацыі пра тое, што людзі забіраюць там асабістыя прадукты, не з'яўлялася. Це можа паўтарыцца і беларусам, напрыклад, без рэцэпта забароняць увозіць нейкія асобныя лекі альбо нейкія харчы, якія неабходна будзе давесці да сваіх сваякоў у Літве. Куды ім варта звяртацца, ці можна гэта таксама пытанне кіраваць у офіс Святланы Ціхановскай? Мы чакаем, што літоўскі мытны камітэт ці іншыя дзяржаўныя органы апублікуюць дакладныя інструкцыі. І гэтыя інструкцыі будуць і на афіцыйных сайтах, але таксама будуць на памежных пунктах. І тыя, хто часта перасякаюць мяжу, яны будуць ведаць дакладна, што абмежавана, што дазволена. Скажу, што абмежаванні раней былі. Таму што ёсць некалькі ўзроўняў. Ёсць абмежаванні на ўзроўні развязу, напрыклад, там пра 2 пачкі цыгарэт ці пра некалькі літраў алкаголю. Былі абмежаванні і на малочна-мясныя прадукты раней. Проста імплементацыя гэтых абмежаванняў, якая там пачалась 3 чэрвеня, стала больш жорсткай. І мы спадзяемся, што там у практыцы гэта скарэктуецца. Не бывае невырашальных сітуацый. Трэба трымаць кантакт з літоўскім бокам. Ёсць там разуменне, ёсць жаданне дапамагчы. Яны прыслухаліся да таго, што Святлана Ціхановская выказвала. Таму будзем глядзець, каб это не нашкодзіла. Ну, у Літвы, безумоўна, ёсць і свае інтарэсы, у развяза ёсць свае інтарэсы. Ну, а ў нас, беларусаў, свае, і наша задача гэта адстойваць інтарэсы беларусаў. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Дзякуй. Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціхановскай, быў з намі на відэасувязі. Спевака Сашу Нема дапыталі ў губазіку. Сілавікі сцвярджаюць, што артыст сам прыйшоў да іх і папрасіў дазволу перапрасіць за ўдзел у пратэстах 2020 года. Сказаў, што тыя учынкі, цытата, глобальна паўплывалі на ягоную кар'еру. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце ў нашым дайджэсце. Высветлілася імя другога беларуса, затрыманага ў Польшчы за спробы дыверсіі. Гэта Андрэй Белы, нарадзенец Барановічаў. На радзіме ён служыў міліцыянтам, потым ваяваў ва ўкраіне на баку ЗСУ ў складзе батальёну «Тэррор». Пра гэта паведаміла инициатива «Байпол». Их спецслужбы России использовали в темную. То есть данные лица за деньги выполняли криминальные заказы на территории Польши. То есть им было неважно, что сделать. Беларускага рэжысёра і журналіста Андрэя Гнёта перавялі з сербскай тюрмы пад хатні арышт. Летась яго затрымалі ў Сербіі на запыт лукашэнкаўскіх уладаў праз Інтэрпол. Сербскі суд усё яшчэ думае, экстрадыраваць мяне ці не, забіць мяне ці пакінуць у жывых. У гэтым страшным серыяле пачаўся другі сезон. У Беларусі Андрэя пераследуюць паводле палітычных матываў. У чэшскім горадзе Пардубіцы гэтай ноччу пасажырскі цягнік сутыкнуўся з грузавым. Загінулі 4 чалавекі, яшчэ 23 параненыя. У пасажырскім экспрэсе ехалі блізу 400 чалавек. Першы вагон разбураны цалкам. А ў расійскім Кемераве сутыкнуліся 2 трамваі, прычым адзін з іх вытворчасці Белкамунмашу. 1 чалавек загінуў, больш за 100 пацярпелі. Паводле папярэдніх звестак, прычынаю трагедыі было псаванне тармазной сістэмы. Некаторыя пасажыры падчас шалёнага руху вывальваліся з трамвая праз адкрытыя дзверы. У Магілёве мужчына выгульваў на паркоўцы ігуану. Мясцовыя тэлеграм-каналы апублікавалі забаўныя відэа. Тхары былі, сурыкаты былі, змеі былі, ігуаны не было, пракаментаваў аўтар роліку. Памятная дата і важная сустрэча. Еўропа адзначае 80-ю гадавіну з дня высадкі хаўруснікаў.
з антыгітлераўскай кааліцыі падчас другой сусветнай вайны ў французскай Нармандыі. Ва ўрачыстасцях бяруць удзел у тым ліку прэзідэнты ЗША і Украіны. З намі на сувязі наш калега з Францыі Александр Папко. Вітаю, шановне господарство. Я знаходжуся на трибуні глядачоў. За маёй спіною адбываецца урачыстая цырымонія ушанавання памяці герояў высадкі ў Нармандыі роўна 80 гадоў таму. 150 тысячаў жаўнераў з Великабрытаніі, Злучаных Штатаў і Канады высадзіліся тут на Амаха-Біч, на гэтым пляжы, каб пачаць вызваленне заходняй Еўропы ад нацыстаў. Сёння у гэтай цырымоніі удзельнічаюць 200 ветэранаў, апошніх жывых сведкаў, удзельнікаў высадкі ў Нармандыі, і іх, стоячы з авацыямі, віталі не толькі некалькі тысячаў гледачоў, але і кіраўнікі 20 краінаў свету. Мы не пакінем Украіну, заявіў некалькі гадзінаў таму тут у Нармандыі прэзідэнт Злучаных Штатаў Джо Байден. Свабода не даецца бясплатна. Ён заклікаў прадстаўнікоў дэмакратычных краінаў аб'яднацца і дапамагчы Украіне перамагчы расійскую агрэсію. Стоячы тут у Нармандыі віталі і прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага. Сюды ён прыехаў са сваёй жонкай, але не толькі для таго, каб прыняць удзел у памятнай цырымоніі. Тут у Францыі ён правядзе шэраг сустрэчаў, мэта якіх пашырыць ваенную дапамогу Украіне. Заўтра з прэзідэнтам Францыі Эмануэлем Макронам ён падпіша 2 дамовы. Яны дадуць Украіне 650 мільёнаў еўра, і гэтыя грошы пойдуць на аднаўленне электрастанцыяў, знішчаных расійскімі паветранымі ударамі. Таксама Владзімір Зяленскі сустрэнецца з міністрам абароны Францыі Себасцьянам Лекорню, і яны пад Парыжам наведаюць завод, дзе вырабляюць артылерыйскія боеприпасы. Александр Папко, Сан-Лоран-Сюр-Мер, для Белсату. Гэта ўся інфармацыя на дадзены момант. Сачыце за навінамі ў нашых сацыяльных сетках. Я ж з вамі развітваюся. Добрага вечара.